У Пружанскім цэнтры дзённага знаходжання для грамадзян пажылога ўзросту прайшла акцыя, дзе ўсе жадаючыя людзі, старэйшыя за 60 гадоў, змаглі прайсці медыцынскае абследаванне, паслухаць пра прафілактыку сардэчна-сасудзістых захворванняў, а таксама атрымаць адказы на ўсе пытанні ад кваліфікаваных спецыялістаў. Целью проекта является снижение факторов риска развития неинфекционных заболеваний, заболеваний системы кровообращения и предупреждение этих факторов. Эта акция проводится для работников организаций, предприятий. Проводится измерение артериального давления, проводится определение уровня холестерина крови, сахара крови. Врач-терапевт консультирует пациента и при необходимости направляет на дообследование в Пружанскую центральную больницу. Работники социального центра вырашили не выпускать магчымасць и сами запросили урачоў. Главной задачей нашего отделения является поддержание качества жизни пожилых граждан, создание для них условий для активного образа жизни и общения, а также дать им возможность пользоваться современными плодами цивилизации и идти в ногу со временем. Сама акцыя прайшла ў рамках прафілактычнага праекту «Здаровае сэрца. Залог поспеху», арганізаванага кіраваннем аховы здароўя Брэсцкага аблвыканкама, Брэсцкім абласным цэнтрам гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя і абласным кардыялагічным дыспансерам. Я считаю, детский сад для пожилых, мы так называем. Все свободное время мы стараемся проводить здесь. Мне 71 год, я не ощущаю себя на 70 лет 30, не больше. Праца цэнтра дзённага знаходжання для пажылых людзей не заканчваецца на правядзенні падобных акцый. Тут гэтак жа функцыянуюць 7 гурткоў: вакал, рукадзелле, вязанне, пенсіянеры вывучаюць італьянскую мову, наведваюць урокі камп'ютарнай граматнасці. А таксама ёсць клубы па інтарэсах, дзе праводзяцца экскурсіі, спартыўныя і культурна-масавыя мерапрыемствы. Все наши пожилые люди, которые приходят к нам в отделение, не очень активны. Все данные кружки были выбраны при помощи анкетирования, поэтому они все очень популярны. Сам же проект «Здаровае сэрца. Залог поспеху» праходзіць ужо з сакавіка па ўсёй вобласці і прадоўжыцца па снежань гэтага года. Ён праводзіцца не толькі для пенсіянераў, але і для работнікаў арганізацый і прадпрыемстваў. Рэалізуецца праект на базе здраўпунктаў Брэст-газаапарат, Пінскай і Баранавіцкай цэнтральнай паліклінікі і устаноў аховы здароўя адміністрацыйных тэрыторый вобласці. Максім Жэшка, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».